У Беларусі масавы банкаўскі збой. Сёння кліенты Беларусбанку, Белаграпрамбанку і Белінвестбанку пачалі скардзіцца на знікненне грошай з картак. У некаторых баланс выйшаў у мінус, а правесці аплаты было немагчыма. Паводле беларускага працэсінгавага цэнтру прычына тэхнічны збой у сістэме. Наладзіць працу сістэмы абяцаюць ужо да 22 гадзіны беларускага часу. Працэсінгавы цэнтр просіць у кліентаў прабачэння за нязручнасці. Ну і працяг тэмы грошай, дзе ж у Беларусі зарабляюць найбольш. Паводле афіцыйнай статыстыкі, за травень у лідарах Салігорскі раён. Там сярэдні налічны заробак склаў больш за 3500 рублёў. На другім месцы Менскі раён з заробкам больш за 3200 рублёў. А замыкае тройку Астравецкі раён, дзе зарабляюць больш як 2900 рублёў. Дарэчы, у красавіку заробкі ў Астравецкім раёне былі яшчэ лепшыя, больш за 3900 рублёў. Гэта вышэй, чым у сталіцы. І гэта тлумачыцца тым, што ў Астраўцы працуе беларуская АЭС, якая забяспечвае высокааплатныя працоўныя месцы. У топ увайшлі таксама Рэчыцкі і Дзяржынскі раёны, дзе заробкі сягаюць за 2700 рублёў. Сярэдні ж намінальны заробак для Беларусі у красавіку склаў крыху больш за 2600 рублёў. Дзіцячыя вазкі ў выглядзе танкаў, вайсковая форма і нават сапраўдная зброя ў руках. А галоўнае – ідэалагічнае апрацоўванне. Усё часцей у Беларусі дарослыя ўцягваюць дзяцей у мілітарысцкія імпрэзы. І гэта ўжо не простыя гульні ў вайнушку. Навошта дзецям даюць у рукі сапраўдныя аўтаматы? І як гэта ўплывае на псіхіку маленькіх беларусаў? Распавядзе Алесь Яшченко. Патрулююць ваколіцы, дакладаюць памежнікам пра падазроных людзей ды аўты. Вчера и позавчера были обнаружены подозрительные транспортные средства. Гаворка не пра байцоў тэробароны Віктара Хрэніна. На блокпосце ў вёсцы Глыбоцкая на мяжы з Украіною школьнікі. Прапагандысты такія недзіцячыя гульні ухвалілі ў адмысловым сюжэце на канале СТВ. Это добровольная инициатива школьников, которые летом приезжают на отдых в деревню. Сначала ребята сделали импровизированный блокпост и стали патрулировать окрестности. Тогда о группе юных патриотов узнали на пограничной заставе и решили их поддержать. Хаця дзіцячы атрад «Узяў назоў Беларусь» носяць школьнікі савецкія нашыўкі ды расійскія медалі з літарамі Z, напрыклад, удзельнік СВА. Здравия желаю, товарищ лейтенант! Мілітарызацыя ўсё часцей уваходзіць у жыццё маленькіх беларусаў. Сёлета ў чэрвені вучняў Івацевіцкай сярэдняй школы нумар 3, якія адпачывалі ў летніку ў рамках так званага Дня патрыёта, завезлі ў вайсковую частку 7404. Школа выставіла на сваім сайце фотаздымкі. На іх відаць, што дзецям давалі ў рукі агнястрэльную зброю, з якою мэтаю гэта робіцца. Гэта такіх падлеткаў, гэта такое маладое пакаленне. Яны неяк выхоўваюць у сваім русле. Яны такім чынам іх прывязваюць да сябе. Бо падлеткам цікавы такія экстрэмальныя формы паводзін. Як жа такая мілітарызацыя ўплывае на псіхіку дзіцяці? Дзіцёнак зразумее, што ўсе яго праблемы ў першую чаргу можна будзе вырашаць мілітарызавана. Гэта праз нейкі ціск на іншых людзей, праз нейкую зброю уласнага самаробства таксама, праз нейкія, скажам так, канфлікты. Днямі выданне «Флагшток» паведаміла пра адкрыццё ў Мазыры новага вайскова-патрыятычнага клубу ўнутраных войскаў Міністэрства ўнутраных справаў. Як летась рапартаваў МУС, агулам па Беларусі такіх клубаў больш за 150. Іх наведваюць больш як 5500 школьнікаў. Алесь Яшченко, Белсад. Сёння дзень народзінаў выбітнага беларускага пісьменніка і нацыянальнага дзеяча Владзіміра Някляева. Год для спадара Владзіміра быў няпросты, амаль палова яго прайшла ў шпіталях з няспынным болем і без магчымасці пісаць. Але нават у гэткіх абставінах нарадзілася новая паэма з глыбокаю і балючаю назваю «Адзінота». Сёння Владзіміру Някляеву 79. З гэтай нагоды мае калегі падрыхтавалі адмысловае віншаванне, да якога я таксама далучаюся. Вашай увазе верш Владзіміра Някляева, які і праз гады не страчвае сваёй актуальнасці беларускім салдатам. Солдаты, сыны беларускага краю, за братаву кроў не возьміце віну. Я Богом прошу вас, я вас заклинаю молитвами, что до яго промаўляю.
Не ідзіце на гэту чужую вайну. Я кожнага з вас абдымаю, як сына. Кажу, як сынам, каб запомніць маглі. Дакуль на зямлі будзе жыць Украіна, датуль Беларусь будзе жыць на зямлі. Я ні да каго варажнечы не маю. Няхай разам з намі Расія жыве, але не такая, што ў брата страляе, што сэрца сястры ў грудзях яе рве. Пакайцеся ўсе, хто ў вайне вінаваты, і, можа, даруе вам Божа віну. Сыны Беларусі, жаўнеры, салдаты, не ідзіце на подлую гэту вайну. У вас ёсць айчына, яе бараніце, каб злыдні са свету яе не звялі, сваёй за чужое, крыві не праліце, каб потым павек на украінскай зямлі, што плача цяпер перапёлкай у жыце, вас не ўзненавідзелі, не праклялі. Каб дома матулі па вас не рыдалі і каб не шукалі, дзе вас пахавалі, ці проста прысыпалі ў стэпе зямлёй, дзе нават магілы няма ў вас сваёй. Салдаты, сыны беларускага краю, малітвамі ўсімі, што ёсць на зямлі, я Бога малю, каб усе вы жылі. І ўсімі малітвамі вас заклінаю. Не вымыйце рукі ў братняй крыві. Жыві Беларусь! Украіна, жыві! Ну што ж, але ў Беларусі навіны культуры, на жаль, розныя і далёка не заўсёды урачыстыя. Супраць вядомага музыкі Олега Хаменкі завялі крымінальную справу, паводле якога артыкулу пакуль што невядома. Як паведамляюць праваабаронцы, прычына крымінальнага пераследу – супраца з адным з незалежных медыяў, якой улады залучылі ў спіс экстрэмісцкіх фармаванняў. Олега Хаменку прызналі палізняволеным. Затрыманне і завядзенне крымінальнай справы супраць музыкі праваабаронцы звязваюць з ягонай дзейнасцю. Агулам жа пераслед ёсць, цытата, «працягам мэтанакіраванай палітыкі ў абмежаванні распаўсюду непадцэнзурнай інфармацыі ў краіне і працягам наступу на свабоду слова». Канец цытаты. Олег Хаменка – заснавальнік і лідар гурта «Палац», які граў у новым для беларускай сцэны стылі фольк-мадэрн. Гурт шмат удзельнічаў у канцэртах і фестывалях. Як на радзіме, гэтак і за мяжою. «Палац» запісаў 8 альбомаў, а таксама удзельнічаў у шэрагу тэматычных складанак. Зусім нічога засталося да урачыстага адкрыцця фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. Значная частка артыстаў, што выступяць на сцэне летняга амфітэатру, сёлета з Расіі. Пры гэтым арганізатары абяцаюць, што сёлета фестываль будзе сапраўднай культуралагічнай падзеяй. Спойлер. Да віцебскага фестывалю дабралося і пабедабесіе. Падрабязней Ірына Драфейчук. Свята творчасці, магія музыкі, танцу і мастацтва. Дзяржаўныя медыі не шкадуюць эпітэтаў для 34-га славянскага базару. Дзіцячы конкурс пачаўся яшчэ да афіцыйнага адкрыцця. Выступілі і тык-ток-зоркі на стадыёне, які ўпершыню задзеялі для фестывальных канцэртаў. Гэта не адзіная імпрэза, разлічаная на залучэнне юнай аўдыторыі. Так у пятніцу і суботу анансуюць Дні моладзі. Открытие Дней молодежи в этом году впервые пройдет в честь такого большого праздника именно на площади Победы. Вся молодежь с нашей страны туда приедет, там будет и митинг, и возложение, и, конечно же, диалоговые площадки и с высшими должностными лицами нашей страны, и с руководителями министерств. Ідэалагічны складнік фестывалю займае значнае месца нароўні з выставамі, спектаклямі ды канцэртамі. Ярким аккордом праздника станет реконструкция боя времен Великой Отечественной войны. Паводле ініцыятывы «Белпол» затраты на правядзенне фестывалю ўдвая перавышаюць прыбытак ад продажу квіткоў. Все расходы составят чуть более 7,5 миллиона рублей, а выручка от реализации билетов составит всего лишь 3,8 миллиона белорусских рублей. Частку выдаткаў кампенсуюць з бюджэту Беларусі і так званай саюзнай дзяржавы. Расплачваюцца за свята і спонсары, сярод якіх Белнафтахім, Белавія, Беларусбанк. Вместе со славянским базаром в Витебске. Арганізатары папярэджваюць пра фальшывыя квіткі высокай якасці. Наведванне ж канцэртаў нятаннае. Напрыклад, каб трапіць на ўрачыстае адкрыццё, трэба выкласці да 250 рублёў, і квіткі ўжо распрадалі. Гонорары расійскіх артыстаў дуже высокія. Лічу, што фестываль мог бы быць з менш стратнымі гонорарамі, больш з артыстамі з
бліжэйшых краін захаду, бо нейкі латышскі файны артыст трошки каштаваў бы танней, ніж, выбачайце, там людзі з Масквы. Фестываль «Славянскі базар» існуе з 1992 і кола яго ўдзельнікаў было шырокім. У розныя гады на сцэне летняга амфітэатру выступалі артысты з больш як 60 краінаў, у тым ліку зоркі сусветнага ўзроўню. Цяпер жа дамінуе Расія. Памежны камітэт нагадвае, што падчас фестывалю госці з 71 краіны свету змогуць наведаць Беларусь без візаў. Умова – набыты квіток на канцэрт. Аднак разлічваюць бадай на гледачоў з Расіі. Беларуская чыгунка ўвяла дадатковае злучэнне паміж Віцебском и Москвой. Всем диктаторам нужны такие вот зрелища. И ведь это касается не только самого, скажем так, славянского базара. Практически все в Беларуси является абсолютно убыточным и содержится за счет государства. Ну, просто так хочется Лукашенко. Лукашенко практычна заўсёды прысутнічае на фестывалі. А ці патрэбная гэта імпрэза беларусам? У будучай Беларусі трэба будзе рабіць яго рэбрэндынг, каб ён не быў такім ідэалагічным, нездаровым, штучным нейкім акумулятарам, а быў натуральным, быў натуральнай культурніцкай з'явай, якая мае інтэграцыю культураў побач. Аднак паводле музыкі справа гэта будзе нялёгкая, з увагі на прапагандысцкі шлейф і цяперашнюю стратнасць славянскага базару. Ірына Дарафейчук, Белсат.